Згодна з законам, 648 чалавек сёлета ў рэгіёне былі амністіраваны. 300 з іх адбывалі пакаранне ў папраўчых установах. Жыццё пасля амністыі. Рэпартаж Марыі Вячорка. Пасля выхаду з месцаў пазбаўлення волі, перш за ўсё, былыя зняволеныя становяцца на ўлік у крымінальна-выканаўчую інспекцыю. Мэта не столькі сачыць за імі, колькі дапамагчы зарыентавацца ў новым жыцці. 5 человек нуждались в восстановлении утраченных документов. 11 человек нуждались в бытовом устройстве, поскольку в силу ряда причин им негде было проживать. И в настоящее время ведется работа, планомерная работа вместе с органами по труду, занятости соцзащиты о трудоустройстве этих лиц. Для тых, хто страціў жыллё, родасныя, сацыяльныя сувязі, у Брэсце існуе цэнтр рэабілітацыі. Тут можа адначасова размясціцца 5 чалавек. За час знаходжання ў цэнтры, ён рэдка перавышае паўгода, пастаяльцам дапамагаюць аднавіць дакументы, імкнуцца дапамагчы з пошукам працы, на якой прадастаўляецца інтэрнат. Дальше мы с ними проводим работу, выдаем направление в центр занятости для дальнейшего трудоустройства, выдаем направление в территориальный центр социальной защиты для того, чтобы им оказали какую-то социальную помощь или выплаты какие-то, либо материальную помощь. Палова амніставаных, 154 чалавека, ўжо знайшлі жаданае месца працы. Сярод іх і 26-гадовы Павел, які адбываў пакаранне за крадзеж. Дзякуючы закону об амністыі, ён выйшаў на волю праз 2 гады замест першапачатковых 4. Обратился в центр занятости. Так как у меня нет никакой специальности, а возможности переучиться тоже, мне там ничем не помогли. И сам ходил тоже по различным предприятиям, везде получал отказы. У меня последняя надежда была на уголовно-исполнительную инспекцию. Пры дапамозе супрацоўнікаў інспекцыі Павел уладкаваўся грузчыкам і зараз усім сэрцам жадае пачаць новае жыццё. Сам кажа і разумее, шмат чаго зрабіў няправільна. Сейчас даже мысли у меня нету возвращаться в прошлую жизнь, заниматься теми вещами, что занимался раньше. И хотелось бы, так сказать, новую жизнь начать. Найти спутницу жизни, приносить пользу семье, обществу, государству. Огромное всем спасибо, что так вот отнеслись, неравнодушно, не прошли мимо. Некоторые осужденные, выходя из мест лишения свободы, думают, что они никому не нужны и брошены на произвол судьбы. Однако это не так. Мы имеем возможность оказывать им как и материальную, так и иную помощь, гуманитарную, трудоустройство. Супрацоўнікі ўнутраных спраў адзначаюць, сур'ёзнага ўплыву на крымінагенную абстаноўку ў вобласці рэалізацыя закона об амністыі не аказала. Марыя Вячорка, Сергей Матвейчук, областные новины, Брест.